Як здабыць антыбіётык, калі здарыцца канец свету? Увага! Гэтая інструкцыя не гарантуе стэрыльнасці і дакладнага дазавання. Самаробны пеніцылін можа быць рызыкоўным, але пры адсутнасці альтэрнатываў ён можа выратаваць жыццё. Без антыбіётыка банальны парэз можа прывесці да ампутацыі канцавіны альбо нават смерці, таму ён неабходны. Спачатку трэба здабыць грыбок пеніцыліум. Найлепш ён расце на цэльназернавым хлебе, цытрусавых, бульбе альбо любой садавіне. Пакладзі што-небудзь з гэтага ў чыстую шклянку з невялікай колькасцю чыстай вады. Трымай у цёплым цёмным месцы каля 5-10 дзён, пакуль не з'явіцца цвіль шэра-зеленавата-блакітнага колеру. Калі з'явіцца чорная, чырвоная ці ружовая, выкінь, гэта таксычныя грыбы. Падрыхтуй пажыўнае асяроддзе, багатае на крухмал і цукар, бульбяны адвар з цукрам альбо проста кіпячоную ваду з цукрам і перанясі туды пеніцыліум. Пакінь пры цёплай тэмпературы 20-25 градусаў Цельсія яшчэ на 5-7 дзён. Працадзі вадкасць з гэтай цвілі праз тканіну альбо шчыльную марлю, каб аддзяліць цвёрдыя часткі. Атрымаўся сыры раствор пеніцыліну невядомай канцэнтрацыі і з невядомымі прымесямі. Гэтай вадкасцю можна апрацаваць невялікую рану звонку, прамыць альбо прамачыць павязку. Прыём унутр альбо ін'екцыя вельмі небяспечныя, але калі пацыенту робіцца горш, а доступа да нармальнай медыцыны няма, то ў крайнім выпадку можна даваць па чайнай лыжцы некалькі разоў на дзень. Канцэнтрацыя антыбіётыку ў гэтым растворы невядомая. Ён можа быць забруджаны любымі прымесямі і наогул ты мог пераблытаць і вырасціць не тую цвіль. Таму гэты раствор можа выклікаць алергічную рэакцыю, анафілактычны шок, інтаксікацыю альбо, наадварот, не мець аніякага эфекту. Але можа і пашанцаваць.